ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єзуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Сьогодні відзначаємо урочистість усіх святих, а це значить іменини усіх нас, бо кожен з нас, напевно, має небесного заступника. Сьогодні похиляємося над гэтую таямницею Костьова, який уже нас опередив у вечності, Костьова святих, який пребывае ў небе. Сёння таксама аб гэтай святасці просім да кожнага з нас. Я малюся аб гэтай ласкі святасці за ўсю нашу парафію, малюся за ўсіх жывых, таксама за ўсіх памерлых з нашай парафіі. Брат Андрэй ахвяруе гэтую святую імшу за памерлую Ірыну у святой імшы пахавальнай. Перапросім Бога за наши грахи, слабости и недосконалости. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Молимся. Усемогутный вечный Боже, мы с радостью прославляем заслуги усіх святых Твоих у сённяшняй урочистости. Просим Тебе, каб молитвы такой великой колькости заступников принесли нам Твое пробачение и ласку. Праз Пана нашего Езуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные.
Читання з книги Апокаліпсиса. Я, Ян, бачыў другога анёла, які сыходзіў з усходу сонца і меў пячатку Бога жывога. І ўсклікнуў ён гучным голасам да 4 анёлаў, якім было дадзена учыніць зло зямлі і мору, кажучы: «Не чыніце зло ні зямлі, ні мору, ні дрэвам, пакуль мы не паставім пячаткі слугам Бога нашага на чолах іхніх». І я пачуў лічбу пазначаных пячаткаю. 144 000 пазначаных пячаткаю з усіх плямён сыноў Ізраіля. Пасля гэтага я ўбачыў вялікі натоўп, якога ніхто не мог палічыць, з усіх народаў, плямёнаў, родаў і моваў, якія стаялі перад тронам і агнём, апранутыя ў белае адзенне і з пальмовымі галінкамі ў руках сваіх. І яны крычалі гучным голасам, кажучы: «Збаўленне ад Бога нашага, які сядзіць на троне, і ад ягняці». І ўсе анёлы стаялі вакол трона, і старэйшых, і 4 жывёлаў, і ўпалі на твары свае перад тронам, і пакланіліся Богу, кажучы: «Амен». Благаславенне і слава, і мудрасць, і падзяка, і пашана, і сіла, і моц Богу нашаму на вякі вякоў. Амен. І адзін са старэйшых звярнуўся да мяне, кажучы: «Хто гэта, апранутыя ў белыя шаты, і адкуль яны паходзяць?» І я сказаў яму: «Мой пане, ты ведаеш». І ён адказаў мне: «Гэта тыя, хто прыйшоў з вялікага ўціску і абмыў адзенне сваё, і выбеліў яго ў крыві ягняці». Гэта Слова Божие. Чытанне першага паслання святого апостола Яна. Умілаваныя, бачыце, якую любоў даў нам Айцец, каб мы маглі называцца дзецьмі Божымі. І мы імі з'яўляемся. Таму свет не ведае нас, што не ведае Яго. Умілаваныя, цяпер мы дзеці Божыя, але яшчэ не адкрылася, чым будзем. Ведаем, што калі адкрыецца,
мы будзем падобныя да Яго, таму што ўбачым Яго такім, якім Ён ёсць. І кожны, хто мае такую надзею на Яго, робіць сябе беззаганным, як Ён ёсць беззаганны. Гэта Слова Божае. Прийдіться до мене усі спрацьовані і обтяжені, і я супокою вас, каже Пан. Алілуя, алілуя, Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. У той час, убачыўшы натоўп, Езус падняўся на гару. А калі сеў, падышлі да яго вучні ягоныя. І, адкрыўшы вусны свае, ён вучыў іх, кажучы: «Шчаслівыя, убогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя засмучаныя, бо яны суцешаныя будуць. Шчаслівыя лагодныя, бо яны зямлю атрымаюць у спадчыну. Шчаслівыя галодныя і прагнучыя справядлівасці, бо яны насычаныя будуць. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны міласэрнасць пазнаюць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны Бога ўбачаць. Шчаслівыя міратворцы, бо яны сынамі Божымі названыя будуць. Шчаслівыя, каго пераследуюць за справядлівасць, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі будуць вас зневажаць і пераследаваць і ўсяляк зласловіць несправядліва з-за мяне. Радуйцеся і весяліцеся, бо вялікая ўзнагарода вашая ў нябёсах». Гэта слова Пана. Присядьте, кай ласка. Что объединовывает, скажите, кай ласка, поход на Эверест, полет у космос и узаходжанне на посаду президента Республики Беларусь? Об'ядновае тое, што калі казаць, напрыклад, пра мяне ці пра кожнага з вас, мы можам падумаць: так, тэарэтычна гэта магчыма, але хіба так па праўдзе, па жыцці хіба гэта складана будзе, і такой магчымасці не занадта яна ёсць. А з другога боку, ці ўвогуле гэта мне патрэбна. Так? І часта, чаму пра гэта гавару, у падобным такім стылі мы думаем пра святасць. Прынамсі, я так калісьці думаў. Лічу, што многія з вас таксама думаюць пра святасць, як нешта падобнае да палёту ў космас ці, напрыклад, здабыцця алімпійскага медалю залатога. Вось.
Чаму мы так думаем? Чаму мы часамі думаем, што святасць з'яўляецца для нас чымсьці такім недасяжным? Здаецца мне, што ёсць на гэта некалькі такіх прычын. Адна з іх, можа, гэта мы, якія гаворым вось з гэтай амбоны і часта кажам, як трэба сябе паводзіць, часта, можна сказаць, маралізуем, а забываемся, можа, моцна падкрэсліць, сказаць тое, што павінна натхняць нас на такія паводзіны. Часта, можа, не ўмеем ці, можа, саромемся, не маем адвагі сказаць гэтае слова жыцця, якое дае сілу сапраўды жыць так, як належыць. Так? Другой прычынай можа быць гісторыі, могуць быць гісторыі святых, так? Ці там тое, што мы глядзім пра іх у фільмах і бачым, што як яны жылі, якія чыны выконвалі, уваскрашалі памерлых, маліліся, ляталі пад нябёсы, і здаецца, гэта дзесьці ўвогуле святасць з'яўляецца чымсьці такім звышнатуральным. Трэцім чымсьці, і можа хіба такім самым моцным, тым, што нас адпужвае ад святасці, гэта могуць быць людзі, якія ходзяць з рэпутацыяй вельмі веруючых і блізкіх Бога, такіх святых, беззаганных у паводзінах, але калі вось прыйдзеш з імі, паразмаўляеш, то адчуваеш сябе вельмі маленькім, стаптаным і ўвогуле далёка мне да такіх людзей. Так? Вось часта мы ўваходзім у такое памылковае мысленне пра тое, што святасць раўняецца маральная беззаганнасць. А памятаем, пра каго Езус казаў, што яны як гробы пабеленыя, прыгожыя, але ўнутры вельмі поўныя ўсякага бруду і нячыстасці. Казаў так пра фарысеяў, якія былі звонку маральна беззаганнымі, але як дадумваемся да святасці, ім было далёка. Таму Езус так спрабаваў іх раскачаць, расшатаць. Сёння Езус кажа на ўрачыстасць усіх святых, кажа нам зусім пра іншую святасць. Не кажа, што шчаслівыя, мудрыя, беззаганныя ў паводзінах, шчаслівыя, багатыя, шчаслівыя тыя, чыё жыццё напоўнена бляскам, а кажа, што шчаслівыя – гэта убогія духам людзі, якія не маюць на што ў сваім жыцці аперціся, шчаслівыя галодныя, шчаслівыя тыя, якія шукаюць справядлівасці ў сваім жыцці, але не знаходзяць, шчаслівыя міласэрныя, то бок тыя, каго пакрыўдзілі і хто вось змагаецца за тое, каб камусьці прабачыць. І скажыце, калі ласка, ці гэтае слова не пра нас? Пра такіх галодных, тых, якія не маюць на што аперціся, якія шукаюць справядлівасці, якія спазнаюць у сваім жыцці крыўду. Езус гаворыць сёння, што шчаслівыя мы можам быць. Езус кажа, што можа не так, што вось усе, хто убогі ці засмучаны, ці галодны, абавязкова будзе шчаслівым, але кажа, што як заўсёды звычайна здараецца ў Евангеліі, што заўсёды нейкі такі парадокс. Кажа, што тыя людзі, якія і марыць не маглі б аб шчасці, заўсёды могуць сказаць, што такой магчымасці быць шчаслівымі няма, то вось Езус, калі прыходзіць, ён заўсёды ўсё пераварочвае і кажа, што наадварот. Вот тыя, хто не можа марыць аб шчасці, дзякуючы яму, менавіта такімі шчаслівымі і могуць быць. І гэта праўда такая, што калі нам здаецца, што святасць не для нас, то ў сённяшнім Слове Божым Езус кажа: алё, святасць для вас, святасць для вас. І папа Францішак, вось ён часта любіць казаць, што вельмі шмат ёсць такіх святых, і ў кавычках так, па суседству. І давайте, можа, так, не знаю, закрыем вочы і прыгадаем сабе, можа, тых людзей, не ведаю, святых, не святых, але тых людзей, калі мы іх сустракаем, з імі размаўляем ці размаўлялі, што нам сапраўды станавілася лягчэй на сэрцу, што апушчаныя рукі паднімаліся, хацелася жыць, альбо наадварот паднятыя рукі, каб бараніцца, апускаліся, і мы маглі адкрыцца, падзяліцца тым, што перажываем.
Напэўна, кожны з нас такіх людзей у сваім жыцці сустракаў. Кожны з нас, можа, мае такіх людзей, і яны, можа, не заўсёды у гэтую катэгорыю людзей маральна беззаганных падпадаюць, можа, яны маюць і свае і грахі, з якімі змагаюцца. Але гэтыя людзі, яны, на што часта просіць звярнуць увагу наш папа Францішак, яны да святасці намнога бліжэй, чым тыя, хто з'яўляецца звонку маральна беззаганным. Сённяшні сакрэт, які хоча Езус нам раскрыць, шчасця, палягае на тым, што першы крок да святасці – гэта знайсці сваю патрэбу. Ці я з'яўляюся тым, хто не мае на што аперціся, ці я галадаю, можа, у любові, можа, галадаю галодны другога чалавека, або проста галодны, не маю чаго з'есці. Можа, я у сваім жыцці адчуваю несправядлівасць. Першы крок да святасці – гэта назваць сваю патрэбу, свой голад, свайго жыцця, галоўны. А другі крок – гэта ўжо заўважыць Езуса, і гэты голад аддаць яму. Тое, што не бачу, на чым аперціся, так? Маю многа магчымасцяў выбару. Магу аперціся на грашах, на іншых людзях, на нейкай кар'еры сваёй, але тады толькі буду убогі духам і шчаслівы, калі аддам сваю патрэбу ў рукі Бога. Езус кажа, што ёсць такая магчымасць, што Ён возьме гэту патрэбу. І калі гэтая патрэба ўжо будзе ў яго руках, то, канешне, гэта каштуе вельмі шмат. Каштуе змагання кожны дзень, але гэта адзіная дарога да шчасця. Адзіная, цяжкая, але для кожнага з нас. Думаю, што, узгадваючы такіх нашых суседзяў, святых, альбо бацькоў, якія, не ведаю, ноч не спалі, нас уцяшалі, калі мы маленькія плакалі, альбо нашых сяброў, якія, можа, нешта рабілі, рыхтаваліся да экзаменаў, а мы ім звонім, расказваем, якая ў нас дрэнная сітуацыя здарылася. Яны не падрыхтаваліся, але нас выслухалі. Можа, узгадваючы гэтых людзей, мы зразумеем, што святасць сапраўды ходзіць вакол нас. І ў жыцці кожнага з нас, я перакананы, ёсць такія ноткі святасці, гукі святасці. Часта праблема ёсць у тым, што гэтыя гукі, ноткі не могуць злажыцца в одну мелодыю, бо часта яны перарываюцца пэўнымі паўзамі, альбо, не знаю, струна расстроілася, так, ужо нешта не так гучыць у маім жыцці. І гэтымі паўзамі, гэтымі такімі расстроенымі струнамі ў нашым жыцці з'яўляюцца грэх, страх, недавер, роспач. Вось. Гэта ў нашым жыцці ёсць. Яно ёсць у жыцці кожнага святога. Але сакрэт увесь у тым, каб гэты свой інструмент, сябе, кожны з нас з'яўляецца інструментам святасці, каб гэты інструмент даць у рукі сапраўднага маэстро. Маэстра перакладаецца як настаўнік, а настаўнік ёсць толькі адзін, гэта Езус. А ён настолькі такі фантастычны маэстро, што можа злучаць і паўзы, і нейкія такія гукі, якія выходзяць з гармоніі у вельмі прыгожую сімфонію, у сімфонію нашага жыцця, у нашу гісторыю святасці. Вось. Сённяшняе свята, урачыстасць усіх святых, гэта свята не тых святых, якія ўжо прабываюць зайцом у небе, цешацца. Гэта свята кожнага з нас. Гэта свята для нас. І што будзе, калі мы не паверым у гэтыя словы, якія мы пачулі, што у сваіх патрэбах, у сваіх болях мы шчаслівыя, калі перажываем іх з Езусам, калі прымаем Яго слова, калі змагаемся за тое, каб не баяцца верыць у тое, што Ён гаворыць, каб, можа, трошку здавацца ў вачах сваіх бліжніх шалёным, можа, глупым, але не баяцца гэтаму слову паверыць. Бо што будзе са светам, калі мы не паверым? Ён будзе вельмі цёмны, не будзе святла ў ім. Але не перажывайце, святло будзе. Вось. Паглядзіце, як ласка, на суседа справа. На суседа злева.
вакол паглядзіце. Вось, я вас віншую і сябе, бо 100% у гэтым моманце мы ўжо святых у жыцці ўбачылі. І больш за тое, імі можам быць мы, калі захочам. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, Отца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і в адзінага Сына Божага, адзінароднага, Зайца народжанага, святого ад святого, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага а не створанага, адзінасутнага Айцу, з якога ўсё сталося. Ён дзеля нас, людзей, дзеля нашага збавлення, зышоў з неба, уцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрес, сядзіць праварушаецца, і зноў прыйдзе ў хвалі, судзіць жывых і памерлых, і яго владарству не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сыном належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прароку. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост да адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Праз заступніцтва ўсіх святых да Бога Отца Всемагутнага занясем наши покорные просьбы. Молімся за Христовы касцёл, каб ён мог свабодна выконваць сваю місію збаўлення. Цябе молімся за святога Айца Францішка, каб ён умацоўваў на зямлі Божае валадарства і заклікаў чалавецтва да захавання міру. Молімся за нашу парафію, за кожнага парафіяніна, каб евангельскія благаслаўленні сталі мэтаю і радасцю нашага жыцця. Молімся о Божым благословенні і здоров'ї для Едварда. Молимся за наших померлых, особливым чином за Ирену и Эдварда, каб обмытые кровью Христа могли увойти у радость неба. Молимся за нас, удельников Святой Литургии, каб Христос, які прыходзіць да нас у Эўхарыстыі, падрыхтаваў нашыя сэрцы для прыняцця вечнай узнагароды.
Усемагутны і міласэрны Божа, Ты праз жыццё святых паказаў сваю магутнасць і любоў. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, умацаваныя іх заслугамі і заступніцтвам, былі далучаныя да хвалы збаўлёных праз Хрыста, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Пане наш Боже, няхай прыемнымі будуць Табе дары, прынесеныя на ўшанаванне ўсіх святых, якія мы верым ужо дасягнулі нябеснай славы, учыні, каб іх дапамога падтрымала нас на шляху да збаўлення. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вами. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму.
Сапраўды, годна гэта і справядліва. Слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа. Ты дазваляеш нам сёння ушаноўваць Твой святы горад, нябесны Єрусалім, нашу вечную айчыну, дзе няспынна спяваюць Табе гімн хвалы праслаўлення нашыя святыя браты і сёстры, якія ўмацоўваюць нас сваім заступніцтвам і прыкладам. Да яго, радуючыся хвале выбраных членаў Касцёла, спяшаемся і мы, зямныя пілігрымы, якіх вядзе святло веры. Таму разам з усімі святымі і анёламі мы праслаўляем Цябе, у адзін голас усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Асана на вышынях, благословлёны той, хто приходить у ім'я Пана. Асана на вышынях. Милостивый Ойче, покорно просим и молим Тебе праз Иисуса Христа, Сына Твоего Пана нашего, каб принял и благословил гэтые дары, гэтые приношения, гэтую святую и беззаганную ахвяру. Складаем яе Табе найперш за Твой святы католицкий касцёл. Будь ласкавы адорваць супакоем, ахоўваць, яднаць и кіраваць ім ва ўсім свеце. Разом со слугой Твоим, папам нашим Францишком, біскупам нашим Юзефом и усімі, хто верно захоўвае и вызнае католицкую и апостольскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх, пра ўсіх нашых парафіянаў, якія, можа, знаходзяцца дома, якія зараз, можа, хварэюць. Памятай таксама пра медыцынскіх работнікаў, якія зараз змагаюцца за жыццё. І пра ўсіх тут прысутных веру і адданасць, якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне, узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім касцёлам найперш з пашанаю успамінаем благаслаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Христа, а таксама святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны, святых апостолаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Паўла, Андрэя, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Філіпа, Барталамея, Матвея, Симона і Тадевуша, Ліна, Клета, Клімента, Сікста, Карнелія, Кіпрыяна, Лаўрэнція, Хрызагона, Яна і Паўла, Косму і Дам'яна, і ўсіх святых Тваіх, праз іх заслугі і малітвы, няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Пане, ласкава прымі, просім, гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў, і ад усёй сям'і Тваёй захавай дні нашыя ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Тваіх выбраных. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалую і мілую Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Христа. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога, свайго Айца Усемагутнага, і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе.
бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі. Зноў табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, мы, слугі Твае, і Твой люд святы, успамінаючы благаслаўленую мукую воскресення, а таксама хвалебнае ў неба ўшэсце Езуса Христа, Сына Твайго, Пана нашага, складаем найсвяцейшай велічы Тваёй, з Тваіх даровых шчадротаў ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе міласціва і спагадна і ласкава прыймі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго Абеля, ахвяру патрыарха нашага Абрагама і святую да беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхізедек. Пакорна просім Цябе, усемагутны Божа, загадай свайму святому анёлу занесці гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар, прад аблічча Тваей боскай велічы, каб заўсёды ўсе мы, якія удзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, пра святой памяці Ірэну, таксама пра ўсіх памерлых з нашых сем'яў, нашых блізкіх, родных, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будзь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апосталамі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам, Ігнацыем, Александрам, Марцелінам, Пятром, Феліцытай, Перпетуяй, Агатай, Люцыяй, Агнешкай, Цэцыліяй, Анастасіяй і ўсімі святымі Тваімі увядзі, просім, і нас у іх супольнасць не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню праз Хрыста Пана нашага. Праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойче ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христос. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі владарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі.
штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам віны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варт, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, і будзе раздароблена душа моя. Благословленные чистые сердцем, бо яны Бога убачаць. Благословленные миротворцы, бо яны сынами Божьими названные будут. Благословленные, кого переследуют за справедливость, бо их есть владарство небесное.
Молимся. Бесконцы Боже, у Твоих святых мы прославляем Тебе, бо Ты крыніца усялякай святости. Учини, каб мы з дапамогою Твоей ласки досягнули досконалой любови и до eucharystycznego spożytku, и ад eucharystycznego spożytku пилигримов перешли до вечной гостины у нашей небесной Айчине. Праз Христа, Пана нашего. Дякую всім вам за гэтую прыгожую урачыстасць, што маглі разам святкаваць, што маглі радавацца гэтаму святу. Заўтра таксама нагадваю, што будзем ужо таксама успамінаць усіх памерлых, якія яшчэ не дасягнулі гэтай святасці. Таксама заўтра малітва будзе такім чынам, што будзе дадатковая імша ў 6:45 раніцы, а 8 гадзіне і 18 гадзіне вечарам. Жадаю вам усім святасці. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Похилите головы на благословение. Бог, хвала і радасць усіх святых, які умацоўвае вас сваёй цудоўнай падтрымкай, няхай адорыць вас вечным благословеннем. Няхай заступніцтва святых вызваліць вас ад усяго злога, а іх прыклад няхай вядзе вас да святога жыцця і ўмацуе ў служэнні Богу і бліжнім. Няхай Бог дапаможа вам сваёй ласкай, няхай прывядзе вас да нябеснай Айчыны, каб вы вечна радаваліся у небе разам з усімі святымі. Благословення ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Арханёле Михайле, беражы нас у змаганні. Супроть спокусов и пасток злого духа. Будь нам обороной. Князю войска небесна, Моцарю